Увесь сакавіку вобласці будзе праходзіць пад знакам добраўпарадкавання. За гэты месяц неабходна будзе навесці парадак на вуліцах гарадоў, вёсак і населеных пунктаў. Правесці азелененне вуліц, падрыхтаваць пляжы да новага купальнага сезону. Вялікую работу ў гэтым напрамку правядуць у Брэсце і Брэсцкім раёне, дзе асноўны упор будзе рабіцца на азелененне тэрыторый да тысячагоддзя горада над Бугом. По деревьям, кустарникам у нас амбициозные планы. Порядка 6 тысяч кустарника и 26 тысяч деревьев. Значит, в том числе по деревьям это восстановление лесопарковых зон вблизи города Бреста. Мы, скажем так, восстановим озеленение нарушенное, то, что посносили древесно-кустарниковые насаждения, аварийные деревья, усохшие деревья, восстановим это, заменим. И по центральным улицам это проспект Машерова, по Московской мы восстановим объекты озеленения. Да наведзення парадку плануецца прыцягнуць і неабыякавых да свайго горада жыхароў. Яны будуць працаваць на расчыстцы вуліц і сквераў ад мінулагодняй ляствы і смецця. Месячнік па добраўпарадкаванні – гэта наведзенне чысціні не толькі на цэнтральных вуліцах і скверах гарадоў, азелененне клумб і прыдарожных тэрыторый. Разам з прадстаўнікамі гарадской раённай інспекцыі прыродных рэсурсаў і аховы навакольнага асяроддзя мы паглядзелі, што робіцца зусім недалёка ад абласнога цэнтра, дзе размясціліся шматлікія садовыя таварыствы. І тут да ідэалу чысціні яшчэ вельмі далёка. Літаральна за плотам сваіх дамоў і дачнікі і гараджане стварылі некалькі сметнікаў, якія ў хуткім часе могуць пераўтварыцца ў буйныя месцы складзіравання адходаў. Гэтая праблема, канешне, будзе вырашацца, і калі не знойдуць канкрэтных віноўных, то парадак прыйдзецца даводзіць дзяржаўным карыстальнікам гэтых тэрыторый. Шмат у плане добраўпарадкавання тэрыторыі будзе зроблена і па рэкультывацыі полигонов цвёрдых бытовых отходов. На текущий год планируется уборка 3 мини-полигонов, то есть рекультивация. В Брестском районе в настоящий момент находится 8 мини-полигонов, из них 3 планируется рекультивировать. Остальные мини-полигоны, они законсервированы временно, то есть работы по их рекультивации будут уже на следующие годы. Работы по озеленению плануется завершить до красавіка, навесці парадак на разных территориях до чэрвеня. Юрий Печур, Роман Филютиш, телерадиокомпания «Брест».